Наш дядька, милы наш Антоні, у дзіцячым часта быў палоне. Вось так гуртом яго абсядуць і час работы яго крадуць. Насі катла, кажы ім казкі, ідзі на поплаў з імі ў краскі, давай адказы на пытанні, тлумач ты ім усё да звання. О, дядька спосабаў меў многа, даняць праціўніка малога. Пайсці ў грыбы ці ў тую ж рыбу, або паехаць у сялібу, ці ў млын малоць на хлеб з бажынку. Усё гэта квапіла хлапчынку.